Па ініцыятыве аддзела па адукацыі Шклоўскага раённага выканаўчага камітэта створаны раённы бацькоўскі актыў. Першае пасяджэнне адбылося 30 ліпеня. З удзелам усіх зацікаўленых службаў і ведамстваў абмеркавалі прафілактыку дзіцячага траўматызму і шмат іншых пытанняў. Раённы бацькоўскі актыў пачаў працу зусім нядаўна, і галоўная яго задача – аб'яднаць бацькоў, установы адукацыі і зацікаўленыя суб'екты прафілактыкі ў разглядзе розных пытанняў. Бацькоўскі актыў – гэта тыя, хто разумее важнасць аб'яднання ўсіх для вырашэння праблем кожнага. Не чакае, што пытанні вырашацца самі, а спрабуе змяніць ситуацию. Основная наша задача будет как комитета самого – это координация работы родителей, образования и тех служб, которые помогают нам воспитывать детей. У ходзе першага пасяджэння былі асветлены пытанні падлеткавай злачыннасці, персанальнай адказнасці бацькоў за жыццё і здароўе сваіх дзяцей. Былі закрануты актуальныя тэмы прафілактыкі дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей, траўміравання і няшчасных выпадкаў на вадзе. Не засталася без увагі тэма пажарнай бяспекі і пакідання дзяцей без нагляду дарослых. Я сегодня присутствовала, и я осталась под таким впечатлением, что многие моменты вроде как все понятно, но об этом мы даже не задумываемся. Конечно же, и когда будет родительское собрание в школе, обязательно мы как родители должны выступить и осветить эти темы. Хорошо, что будут разосланы эти материалы, на которые можно опереться. И я думаю, многие родители просто об этом не задумываются. И есть что рассказать и донести. Поэтому очень хорошая работа начата. Если мы будем энтузиастами, если мы будем неравнодушными, то все будет работать, мы будем объединяться и, конечно же, мы будем делать свое дело. И оно будет результативным, я так думаю. На пасяджэнні таксама яшчэ раз звярнулі ўвагу бацькоў на тое, што толькі яны адказныя за дабрабыт і бяспеку сваіх дзяцей. Адказныя, у першую чаргу, перад сабой і сваімі дзецьмі.